Что думаете? Башня? Для такого человека, як я. Потому что я навіть не знаю, хто я. У меня вельми добрый настрой, тому що я випила 2 еспресо. Все достатково недренно. Так, всім привітання. Что хотела? Блин, на самой справе, коли я думала, что я знову почну здымаць влоги, то я буду робіць гэта больш структурировано, але атрымліваецца, як і раней, я просто беру у рандомный момент камеру и пачинаю здымаць. Что я хотела сказать, что сегодня суббота, зараз у нас раніца, у мяне цудоўны настрой, акрамя того, что мне муж тут заставил такі невялікі беспорядок нахуй. Галоўнае тое, што сёння субота. Зараз я зраблю сябе такі невялікі сняданак і трохі пачакаю. І сёння у мяне па планам запланіравана доўгая прабежка 15-16 кіламетраў плюс-мінус, хутчэй за ўсё мінус. Вось я зараз знаходжуся у перыядзе сваёй падрыхтоўкі да полумарафона, афіцыйнага пазнанскага полумарафона, на які я запісалася. Так, ну что, у нас ужо вечар. Зараз думаю прыгатаваць вячэру для сябе. Я, дарэчы, сёння адна, таму што мой муж паехаў тусавацца на Дэнюху. Я вырашыла застацца дома, таму што у мяне трэніроўкі, і мне не хочацца як бы выхадзіць з гэтага рэжыма. Дарэчы, яшчэ хацела сказаць пра тое, што калі пачала рыхтавацца да полумарафона, у мяне зразумела і лагічна павысіўся апетыт. Я стала больш есці. Мне нават здаецца, што я станаўлюся трохі больш. Вось я гляджу, мне здаецца, што мне сталі трохі больш нібы рукі дзесьці вось тут нешта таксама з'яўляецца, і для мяне гэта абсалютна такая пазітыўная змена. Я вельмі рада, што так адбываецца. Дарэчы, не факт, што гэта сапраўды так, таму што, магчыма, гэта толькі ў маёй галаве, але калі гэта сапраўды так, то для мяне гэта дакладна. Плюс тое, што я, нібыта перастаю быць такім скелетам, мне гэта вельмі падабаецца. На самой справе у мяне такое дастаткова непрапарцыянальнае цела. Я зверху вельмі худая, знізу ногі у мяне больш такія мощныя, але я наогул на гэтую тэму ўжо не парусь. Вось, просто рада таму, што я рэгулярна зараз пачала гатаваць ежу. Мне вельмі прыемна есці тую ежу, якую я гатую сабе, таму што, зразумела, я гатую яе якасна і смачна, і мне ад ежы вось патрэбна, каб калі я яе ела, я разумела, што я ад гэтай ежы атрымліваю. Мне, канешне, хацелася б, каб яна была смачная. Гэта ў мяне атрымліваецца недрэнна, і мне
падабаецца тое, што я ем. Зараз у мяне такі дастаткова разнастайны рацыён харчавання. На гэта 100% уплывае тое, што я займаюся трэніроўкамі, хачу больш есці. Але, ведаеце, ёсць яшчэ адзін фактар, які на гэта паўплываў. Гэта тое, што я пачала есці мяса. Магчыма, многія з вас не ведаюць, што я наогул яго калісьці не ела. Вось, але гэта сапраўды было. Мяса, на самой справе, я ем уже даўно. Дастаткова, я думаю, уже больш года. Не ела я мяса 8 год, мне здаецца. 5 з гэтых год я была вегетарыянкай і 3 гады сумарна там я ела рыбу, то бок была пескетарыянкай. Прычыны перахода на такі тып харчавання былі выключна гуманістычныя. Мяне да гэтага часу, на самой справе, вельмі турбуе тое, што наш свет пабудаваны такім чынам, што нам трэба убіваць жывёл, каб самім там паесці, апрануцца. Думаю, што я ўсё яшчэ знаходжуся ў нейкім пошуку. Вось у гэтым сэнсе гэтая тэма мяне турбуе. Ладно, на самой справе не хацела паглыбляцца ў гэтую тэму, таму што я разумею, што для кагосьці гэта проста бздзюра бессэнсоўная, а калі мяне зараз глядзяць веганы, то яны хацяць плюнуць мяне в'ебаць. І на самой справе я гэта абсалютна разумею. Мне няма чаго сказаць сваю ахову, але, магчыма, калісьці штосьці зменіцца, магчыма, калісьці я знайду нейкія там для сябе варыянты і адказ на тыя пытанні, якія паўстаюць у маёй галаве. Гэта ўсё жудасна, канешне, і калі мяне глядзяць людзі, якія не едзяць мяса, па гуманістычным соображэнням, прабачце мяне за гэты манолог. Пакуль я раблю каву, хацела вам яшчэ расказаць, што я тут пасёрфіла трохі букінг. Што я хацела сказаць? Што у мяне з'явілася новая абсесія. Карацей, як я ўжо гаварыла, у мяне абсесія на Італію і краіны Балкан. Зараз у мяне новая абсесія. На краіны, дзе добра разбудаваныя вось гэтыя равіровыя сцежкі. Я недавно паглядзела нейкі рылс чувака, які... Чирик, дай мне поговорить, пожалуйста! Так, я про што гаварыла? Што я нашла рылс чувака, які вандраваў па Европе на ровары. І ён настолькі цудоўна распісаў тое, як выглядае равіровая гэта інфраструктура ў Аўстрыі, што я проста ўжо, ведаеце, у меня ўжо ўсё гарыць, я хачу туды. Ёсць, канешне, праблемка з тым, што ў мяне няма карты пабыту. Ладно, сэнс не ў гэтым, сэнс у тым, што я цяпер яшчэ хачу куды-небудзь, ведаеце, з роварамі. І наогул я ўжо падумала, што шмат дзе ёсць сэнс вандраваць з роварамі, таму што гэта проста next level. Мне здаецца, я ўжо гляджу, разумееце, вось такое вось нешта ў гэтым напрамку. Хаця як ровар з сабой перавезці ў самалёце? Як неяк можна? На самой справе у нас ёсць уже план па Балтыйскаму мору пакатацца. У нас ужо быў такі невялікі трып. Мне здавалася, там 10-70 кіламетраў мы праехалі, і, зразумела, мы можам больш. Такі справы. Хочу катацца. Я калісьці уже показывала. Зараз зноў, ведаеце, сезон прыйшоў, я думаю, пора мне ванцы новыя набываць, сябры. Што думаеце? Бачна? Фэшн які. Вы не думаеце, яны чыстенькія? Яны столькі сцірак перажылі. Ой, такія. Да? Вінтаж. Фэшн-блогінг гэта не для мяне. Это як малюнак у нейкай дзіцячай кніжцы. Вось так гэта ўсё выглядае. Самый час паглядзець, дзе я. Як мне даехаць домой? Боже. Где я, блядь? Ебануться. Ёб твою мать. Окей. Усім добрай раніцы. На мяне ўчора найшло натхненне, у мяне перыядычна такое бывае, і я вырашыла спеч хлеб з таго, што ў мяне было. У мяне амаль што нічога не было, але я змагла зрабіць батон. Паглядзіце. Клас. Это батон.
заўсёды хвалім тое, як разбудаваны равіровыя сцежкі. Таму што мы катаемся 99% за горадам. І глядзіце проста, ну. А мы недзе ў поле, ў нейкіх вёсках. Это настолькі круто. Ну, вообще. Показываю вам. Так, ну толькі пачала здымаць і хваліць ужо во. Конец. Зараз поедем по дороге. Хотя... А, не, ёсць нейкая сцежка. Ну, скажу вам так, что это не самое дрэннае, где я ездила, так что цалкам на самой справе мы заўсёды вельмі задаваленыя тым, як усё для ровараў зроблена. Вось. Мне прыйшлі 2 пасылкі з Vinted, і у мяне 0 цярпення заўсёды. Я як толькі бачу гэтае паведамленне, адразу іду забіраць. Ну, калі ёсць час, канешне. У штанцах сваіх дамовых. Так прыемна мне на самой справе жыць. Хадзіць па раёну ў домашніх штанах. Такое растрёпанае. Гэта і ёсць менавіта адчуванне дома. Адчуванне таго, што ты дома. У мяне яно, значыцца, ёсць. Які нечаканы факт. Да. Для бабушек, ладно. Класс! Все, замаскировались. Я спадзяюся, што было відаць нешта на камере. Сёння нядзеля, а ў мяне былі планы спачатку пайсці у там одну фэнсі кафейню ў горадзе, але я вось прачнулася і падумала, што мне так лень туды ісці, і што для мяне гэта ўсё ж такі настолькі, як это сказаць, непатрэбна, не цікава. В сэнсе, мне цікава, але ну нічога не магу зрабіць з тым, што маё жыццё не верціцца вакол гарадскіх прыкалюх. Што мяне цягне ў лес. Вось такое на сёння надвор'е. Я толькі што бачыла оленей. Не оленей, этих косуль. І я просто неверагодна шчаслівая. До речі, поки я збираюся, Влад сходил, забрал мою посылку. Я зловила некую невеликую обсессию снова с Vinted, потому что оказалось, что мне нема чего носить, короче. Пошла я на Vinted, продала свои речи, и в некий момент просто жестко начала там заказывать себе всякое потребное, зрозуміло. О! Ось такая. Видите, какая прикольная. Сюда можно водицу покласть. Я так люблю, видите, как все такое. Смотри.
Ой, ты покраснел. Так тебе нравится. А салат у тебя из чего? Где мы? Это деревня? Вообще, я не помню. Где мы? Сдирается и такое. Ой! Ну что, мы уже дома. Проехали мы сегодня, конечно, нават трохи больше, чем планировали. Планировали 66 километров, а зроблено было... Ой, что ты орешь? А зробили 77. Вось. Я купила себе такую развлекаловку. Соль з магнієм. Тьфу. Зараз пойду адмачваць свою дупу. Все. Так, ну што, вітаю вас, сябры, з сярэдзіны майго адпачынку. Зараз сёння у нас серада, у мяне в отпуск. Апошнія месяцы у мяне была дастаткова шчыльная праца, і вось калі скончыўся праекцік, я вырашыла, што мне пара трохі адпачыць, таму я взяла сабе невялікі перапынак. Падумала, што хачу трохі распавесці пра полумарафон, хаця я разумею, што гэта далёка не ўсім цікава, але мала ли што. Карацей, гэтае цудоўнае мерапрыемства адбудзецца ўжо ў канцы наступнага тыдня. У мяне зараз перадапошні тыдзень падрыхтоўкі. За 8 тыдняў да таго, як будзе сам полумарафон, я вырашыла запісацца туды і адразу запытала ў чат GPT сабе такую праграму трэніровак, скажем так. Ці патрэбна мне сапраўды гэтая праграма? Думаю, што не. Таму што ў мяне на самой справе нейкіх мэтаў спартовых няма. Я нічога асабліва ад сябе не чакаю. Проста мне захацелася паўдзельнічаць у полумарафоне гарадскім. Я думаю, што гэта будзе прыкольна. Мне проста падабаецца канцэпцыя таго, што людзі, якія любяць бег, збіраюцца ўсе ў адзін нейкі там пэўны дзень і бягуць па прыгожым мясцінам горада, таму што дзеля марафонаў, Боже, звычайна перакрываюць класныя вуліцы і навогул заўсёды стараюцца арганізоўваць нейкія прыемныя такія трасы класныя, прыгожыя. Ну, я падумала, чаму б не. Проста, карацей, захацелася атрымаць такое дасвядчэнне. І тое ж самае датычыцца і праграмы. Я падумала, чаму б мне не падрыхтавацца, паглядзець, якія віды трэніровак існуюць, паглядзець на сваю проста фізічную нейкую здольнасць. І вось я запытала ў чат GPT, каб ён мне памог саставіць план. Я ўжо бегала адзін раз 22 кіламетры, дала яму проста свае вынікі, за колькі я гэта прабегла, і сказала, колькі мне засталося да самого полумарафона. І вось ён мне распісаў праграму. Першыя 2 тыдні я прытрымлівалася гэтай праграмы на 99%. Потым я трохі стамілася, таму што чат GPT даў мне па 5 трэніровак у тыдзень. Для мяне гэта зашмат, я ў звычайным жыцці столькі не бегаю. А, напрыклад, папярэдні тыдзень я наогул скіпанула, таму што ў мяне пасля апошняй прабежкі пачало трохі балець калена. Гэта не крытычны стан, але я вельмі уважліва стаўлюся да свайго цела і сваіх адчуванняў, таму як толькі я зразумела, што ў мяне трохі там звініць нешта ў калене, я проста вырашыла, каб гэта не перарасло ў нейкую траўму, спыніць трэніроўкі, цалкам восстановіць сваё калена і толькі пасля гэтага працягваць бегаць. Дарэчы, сёння вось я пабегу пасля гэтага перапынку першы раз. А вось зраблю сёння, я планую зрабіць ізі-ран плюс тэмп. Плюс-мінус планую прытрымлівацца трэніровак, якія ў мяне засталіся. Наогул лічу сабе на 100% падрыхтаваны, таму што проста той факт, што я ўжо прабегала такую дыстанцыю і да гэтага бегала яшчэ доўгія дыстанцыі, каля 15 кіламетраў. Карацей, мне здаецца, што я ў любым выпадку, нават без падрыхтоўкі, гэты полумарафон прабягу. Пытанне толькі, як камфортна мне будзе бегчы. Я вось думала, што гэты план зробіць для мяне старт і фініш максімальна камфортным. Я паміма бега зараз яшчэ вельмі актыўна катаюся на ровары. Мае вандроўкі на ровары, яны розных дыстанцый бываюць, таму перыядычна я лаўлю нейкую ператрэніраванасць. Так што некую аснову, некую базу я ўзяла з таго, што мне напісаў чат GPT, але вось ужо бліжэй да канца, другая палова маёй падрыхтоўкі, яна ўжо сышла да таго, што я больш апіраюся на нейкія свае пачуцці, чым, ведаеце, так паслухмяна прытрымліваюся таго рэжыма, які мне прапісаў чат GPT. І
і зараз займалася тым, што рабіла фотасесію. Тут 4 пары джинс у мяне. Я вам уже сказала, што мяне здарыўся вялікі закуп на Vinted, і, магчыма, гэта гучала занадта па-шапагольскі, але на самой справе я не такая. Я сама сябе называю заўсёды умеренай мінімалісткай, ведаеце? Я на самой справе не люблю шопінг. Мяне не цікавіць мода, б'юці, ўсё гэта, але перыядычна ў мяне здараюцца такія сітуацыі, калі я разумею, што ў мяне, напрыклад, няма ніякіх нармалёвых сподынь ці джинсаў, і я вось набываю проста разам 3-4 пары і забываю пра гэта на бліжэйшыя гады нават. Я на Vinted за апошні час набыла 3 джинс і 1 сподні, і зараз сама прадаю вось 4 пары джинс. Дарэчы, адна з гэтых пар гэта тыя, якія я недавно набыла, таму што яны мне як бы падайшлі, але я не думаю, што я іх буду часта насіць, таму лепш я іх адразу прадам, каб яны мяне не захламлялі. Вось такія справы, такі вечарок. Адкрыла для сябе гарбату 1001 ноч. Это просто самая любимая гарбата моя зараз. Я шчасліва неверагодна. Вядзенне блога — гэта на самой справе дастаткова цяжка, перыядычна сорамна, і кожны раз, калі я думаю пра што-небудзь пагаварыць, я думаю, каму гэта здалося? А мне гэта навошта? Ведаеце, мне гэты отпуск праходзіць дома. Я просто жыву вельмі такое спакойнае жыццё і займаюся справамі, якія мяне хвалююць, рэфлексую на нейкія тэмы, на якія звычайна няма часу, калі ты праводзіш адпачынак актыўна дзесьці там у падарожжах ці нешта яшчэ. Гэта ўжо не першы мой адпачынак, такі отпуск, калі я праводжу яго дома. У мяне з'яўляецца вельмі шмат часу, якой я магу прысвяціць выключна сябе і пошуку сябе. Мне ў гэтым годзе, 26-м, будзе 30 год. І здаецца, што ўсё лагічна. У мяне крызіс 30 год. На самой справе я не ведаю, як дакладна лічыцца той крызіс, які пражываю я, таму што ён па большай часткі звязан з працай, з нейкім пошукам сябе, менавіта ў прафесійнай сфере. О, моя жойка. Ты што, дзюра? Дзюрная? Так, я хацела сказаць, што мой муж уже дастаткова даўно не працуе ў сфере IT. Так як ён максімальна не публічны чалавек, я, конечно, не буду паглыбляцца і шмат чаго распавядаць, але сэнс у тым, што я гляджу на яго, і я настолькі мяне яго гэты шлях натхняе з аднаго боку, а з іншага боку гэты шлях абсалютна не можа быць прымянім на мяне. Я на дадзены момант працую ў IT, і я абсалютна не ведаю, што мне рабіць, калі IT для мяне скончыцца. Магчыма, вы ведаеце пра тое, што зараз у сфере IT ёсць вялікі крызіс. Наогул, я бачу, што крызіс ёсць не толькі ў IT, а паўсюль. Зараз, мне здаецца, проста мець працу, гэта ўжо супер. Але вось, вяртаючыся да IT, я на самой справе знаходжуся, як мне здаецца, на дадзены момант у стабільнай сітуацыі. Я думаю, што плюс-мінус я магла б яшчэ пратрымацца некалькі год на тым месцы, дзе я ёсць, але ўсё роўна я не хачу гэта дэкларыраваць як 100% тыпу так будзе, таму што жыццё мне ўжо не раз паказвала, што нават калі ты ўпэўнены на 100%, што нешта будзе ці не будзе, ўсё можа змяніцца за адзін дзень, і ты ахірееш. Таму я ўжо дастаткова доўга пытаюся пачаць гэты пошук сябе і зразумець, хто я. І чым менавіта мой кейс адрозніваецца ад кейса майго мужа, тым, што у мяне абсалютна няма нейкага напрамку, які б мне быў цікавы. І я нават адчуваю нейкую радасць за свайго мужа, таму што ў яго ёсць вось у рукаве козырь, так сказаць. Ёсць у яго нейкі такі кірунак у прафесійным плане, па якому ён можа ісці, і ўсё будзе добра. А вось у мяне няма. Я наогул не разумею, што я буду рабіць, калі для мяне скончыцца IT. Просто не магу зразумець. Я па адукацыі фармацэўт, і я не хачу працаваць фармацэўтам. Далей 5 год у IT. Я неяк ужо, ведаеце, выйшла з гэтага пузыря, такога эмігранцкага, калі ўсё, што ты робіш, яно сканцэнтравана на тваёй бяспецы, каб ты дзесьці жыў, нешта еў, каб праца была плюс-мінус нармалёвая, трымала цябе ў гэтым жыцці. І вось калі жыццё больш-менш стабілізіравалася, як бы гэта смешна не гучала ў нашых рэаліях зараз, але ўсё роўна. Мы ўжо дастаткова даўно ў Польшчы жывем, у нас усё нібыта зразумела, плюс-мінус. І зараз ужо, як бы, нібыта пытанне стаіць не як выжыць,
а як жыць, рабіць тое, што табе падабаецца. Ну і плюс, канешне же, заўсёды ёсць рыск, што табе папруць з IT. Я столькі гісторый пачытала і навідалась, сябры. Это не жарт. Я абсалютна упэўнена, што лепш не стане. Людзі, якія гэта яшчэ не зразумелі і думаюць, што гэта зараз все так пературбуецца і будзе нармальна. Я ўпэўнена, што нармальна не будзе. Ну, мне так здаецца, я, канешне, не эксперт, што проста найм будзе перахадзіць у нейкія іншыя рэгіёны. Знайсці працу ў Еўропе будзе ўсё складаней і складаней і складаней, таму што жыць тут дорага і заробкі тут высокія. А ёсць рэгіёны, дзе шмат людзей, якія просяць нашмат менш грашэй, і чаму б гэтым людзям не перакінуць усю гэтую працу. Ну ладно, я нават у гэта таксама не хачу паглыбляцца, мне цікава пра гэта разважаць, мне хутчэй цікава зразумець, куды мне капаць. Я думаю пра адукацыю, і вышэйшую, і невышэйшую, розную. Я абсалютна нідзе не магу знайсці нейкага такога правільнага адказа, што мне рабіць і як мне жыць далей. У мяне проста неверагодныя думкі ёсць, таму што я ўжо таксама 10 апошні год думаю шмат пра сацыяльную працу. Калі шчыра казаць, гэта сапраўды тая сфера, якая мне вельмі цікава і адгукаецца. Я думала пра працу ў дамах сеньораў, дамах престарелых, што клічуцца. Пра нейкую працу ў хоспісах. Мне хочацца нібыта памагаць людзям. Я вельмі эмпатычная персона. І я ведаю, што з аднаго боку гэта плюс, таму што чалавек, які працуе ў сацыяльнай сфере, павінен быць эмпатычным. А з іншага боку, гэта эмпатыя мяне проста хутчэй прывядзе да выгарання. Плюс разуменне ўсё ж такі таго, што гэта вельмі цяжкая праца, якая не прыносіць нармальнага дахода. Канешне, не вельмі натхняе. І, хз, што я магу з гэтым зрабіць. Такія справы. Яшчэ у мяне ёсць адчуванне, што я ўжо трохі рамантызую, канешне, нейкія іншыя сферы. Я проста сяджу дома 5 год, здальна працую, і ў мяне з аднаго боку шмат часу, таму што я не вытрачаю час там на тое, каб кудысьці дабрацца, працую сабе спакойна з дому. Адносна там майго опыта працы ў аптэке. Калі ў цябе там за дзень поток вялікі людзей, не ўсе з гэтых людзей адэкватныя, плюс ты стаіш, плюс табе трэба даехаць да працы. Было цяжка і не хацелася там працаваць. І казалася мне тады, што просто ўсе людзі, якія гавораць там, што «О, боже, я ўжо не магу працаваць з дому». Я думала, вы проста выёбываецесь. А зараз вось прайшло 5 год, і я думаю, я сижу ў нейкай ракушкі. Карацей, гэта яшчэ толькі пачатак таго, што я асэнсоўваю пра сябе. Я на самой справе пра гэта вельмі шмат гаварыла з мужам. Ён давёў мяне да такой цікавай думкі, што перад тым, як шукаць працу, трэба наогул зразумець, хто ты, які ты чалавек. Ёсць там всякія розныя тэсты, тип лічнасці ці што. Ну і я падумала, што гэта добрая ідэя спачатку разабрацца з тым, хто я, а потым ужо зразумець, якая праца, можа, які накірунак можа падыходзіць да такога чалавека, як я. Дарэчы, мне вельмі цікава дасвядчэнне іншых людзей. Калі вам ёсць што сказаць, ці хочацца нешта сказаць на гэтую тэму, я буду вельмі рада пачытаць вашыя думкі.